Я хачу проста нагадаць, бо ў нас зараз такая серыя з трох прэзентацый, размоваў, якая там так это называецца пасля этого самого прадстаўлення новага фармату адукацыйнай праграмы Лятучага ўніверсітэта. Я зараз не буду распавядаць усё, што мы абмяркоўвалі на праектнай сесіі, потым на семінары і так далей. Проста нагадаю, што вось у такой крытыцы і ідэі развіцця Лятучага ў нас узнікла ідэя ну, як бы, засяродзіцца на больш шчыльнай такой працы па пытанні працы як бы са студэнтамі, ну, у якім сэнсе, што раней у нас была як бы проста адкрытая прастора, па якой кожны выбудоўваў сваю асабістую траекторыю, ну і гэта было на ўласнае самавызначэнне, разуменне і гэтак далей. Мы разумеем, што, ну, неяк эта траекторыя не надта бачная і не зразумела, ці ёсць яны ўвогуле, і мы думалі пра увядзенне такога дадатковага фармату, у якім вось, ну, назвалі гэта школы, майстэрні, нават зараз яшчэ, ну, вось няма, можа, такога дакладнай назвы, но гэта для як бы невялікай колькасці людзей, некалькі такіх як бы школаў, некалькі тых самых, якія прапанавалі больш шчыльную працу над, ну, ці то індывідуальнай, ці то групавой, можа быць, нейкай траекторыяй у адукацыі, у, ну, вось, развіцці мыслення. І вось, ну, і з гэтай нагоды мы думалі пра перафарматаванне яшчэ праграмы. І таму там, я проста не ведаю, што будзе казаць Алег, там, што ён там дадумаў, надумаў, но там была справа пра тое вялася, што вось ну, для арганізацыі працы вось такое будзе, ну, вводзіцца нешта такое як бы спецыяльнае для гэтых невялікіх групаў, ну, нейкі там ці за спецкурсы, семінары, ці нейкая праца у розным фармаце, але будуць і агульныя курсы і выкарыстанне агульнай прасторы, ну, якая будзе заставацца таксама адкрытай, але вось некалькі такіх групаў мы бы хацелі запусціць, якія будуць больш мэтанакіравана працаваць ну, вось, са сваёй траекторыяй, са сваім рухам, са сваім, ну, я думаю, развіццём і гэтак далей. Вось, і зараз, ну, яны такія ў вельмі розным стане напрацоўкі. Вось у нас так, з'яўляецца, ну, прынамсі ёсць тры, тры з паловай, я б так зараз сказала, заяўкі. Это Алег Дзярновіч, гэта вось метадалагічная такая школа, і Павел, я не ведаю, разам з Вольгай будуць філасофскую школу. Ну і я яшчэ размаўляла з Ігарам Бабковым нешта наконт вось, ну, такого кшталту па гісторыі ідэй. Ну, пакуль гэта таксама найбольш цьмяная частка. Вось, тады Тут прадстаўлены толькі тры будзе. Тут, Бабкова ж конечно. няма. А Бабкова І ён няма. нікому не дэлегаваў. Не. Да. Дзякую. Таццяна. Ну, мой выступ, шаноўныя сябры, перад вамі такі вельмі прагматычны, па ідэі павінен адбывацца. Я мушу прапанаваць візіі працы гэтай новай школы. А нам сапраўды у канцы нашага сезону паставілі, ну, прапанавалі, не паставілі умовы, а прапанавалі падумаць пра перафарматаванне ўсіх нашых праектаў, як бы з досведам мінулага сезону, а таксама з улікам тых выклікаў, якая ставіць перад намі сітуацыя. Ну, я б усё-такі, можа, пачаў крышачку раней, сярэдзіны 14 стагоддзя. Як гісторыка, гэта нават не Ну, нам дахадзіла на пачатку 21 стагоддзя. Ведаеце, што у сярэдзіне 14 стагоддзя Франчэска Петраркі сфармуляваў канцэпцыю цёмных вякоў, ну, цёмнага часу. Маўляў, значит, з падзеннем антычнасці, ну, так скажем, умоўна, 4-5 стагоддзя, дзе быў залаты час, наступае перыяд цёмных вякоў, потым нарэшце сканчаецца, а далей нас чакае Светлая будучыня. Светлая будучыня ў выглядзе Рэнесанса Там потом уніз. і адраджэння. І адраджэння. Так? Разумееце, ужо крыху пазней, там, у 16 стагоддзі, канцэптуальна над гэтым гуманісты папрацавалі, вот это з'яўляецца Medium Aevum, так, то есть вот момент сярэднія вякі, як Перыяд паміж бліскучай антычнасцю і вось нашым урачыстым, да, нашай урачыстай будучыні. Стала ўжо больш сціплей звацца, ведаем Эл, ужо не проста цёмныя часы, а дальше учора вельмі цікава прагучала гэта тэзіс таксама, мне заложил гэты тэрмін «цёмныя вякі», ці не Владимир Мацкевич якраз его скарыстаў. Город сказал. А, і Егор Нас чакаюць. сказаў. Чакаюць. Так. І ведаеце, што вот эта залатая антычнасць, гэта даволі універсальны вобраз, бо інтэлектуалы, ну, я скажу наши, ну, давайте патлумачу, там, беларуска-украінскія, літоўскія 16-17 стагоддзя, яны таксама знаходзіліся у пошуках сваёй антычнасці, таму што, ну, у нас же як бы не было антычнасці, значит, ее трэба было сканструяваць. І вот у летапісах узнікае там такія цэлыя блокі сюжэта пра полацкую свабоднасць, значит, вот Полацк параўноўваецца з Венецыяй, то есть яна таксама такім чынам была арганізавана. Я да чаго, што, оказывается, залатыя часы заўжды шукаюць. І сёння вот эта школа мінулого сезона ВКЛ, яка адбывалася, я таксама паглядзеў, што многія людзі, оказывается, і это не адразу улічыў, это может быть, я не ведаю, гэта моя памылка, ці дерамантызацыя, якую як бы я праводжу, да, вот, з уласным дыскурсам, высвятляецца, што людзі прыйшлі на эту школу, бо яны чакалі гістарычныя анекдоты, ну, многія, гістарычныя анекдоты, ну, анекдот таким нармальным, да, сэнсе, філалагічным, пра вялікае мінулае. Я цяпер разумею, чаму тэматыка ВКЛ так папулярна і так, да, важна у свядомасці. Ну, ведаеце што, у меня была спроба гэты сезон папрацаваць у рэжыме гістарыяграфіі. Хотел дать канфрантацыю розных поглядаў, так? Вот, правесці ее так публічнае меркаванне аўдыторыя, якая збіралася. Может быть, не до конца это удалось, хоть я спрабаваў это рабіць. І вельмі часта людзі, ну, слухачы этой школы першага сезону падштурхоўвалі мяне да асветніцтва. І ведаеце, гэта ёсць дылема, дзе як бы як развівацца, ці па шляху прафесіяналізацыі, ці па шляху асветніцтва, якое безумоўна патрэбна, але відаць, што оно уже не может быть у ранейшых формах по-любому. Ну і вось на грунце гэтых разважанняў паўстае, лепей так скажем, канструкцыя вось гэтай новай школы Великого княства Литовского, альбо, як мы прыгожа называем, школа ВКЛ, як бы сказать так скарочана. Увогуле гэта праект двух альбо нават можа трохузроўневы. Ён будзе ўключаць у сябе такі базовы блок. Ну, давайте я гэтыя умоўныя пунктирные линии проведу. Базовый блок по семинару по методологии истории. Я уже трошечку вот на наших ранних встречах на проектной сессии выказывал меркаванне про его працу. Вот гэты блок семинар методологии истории, и он может быть все-таки различен на не то что на падрыхтаваную публіку, а на прафесійную. На прафесійную аўдыторыю, на прафесійную публіку, якая, может быть, в розных спецыялізацыях, але працуе з гісторыяй і ў гэтай галіне. Я думаю, што ёсць базавы набор кніжак, якія до конца, ну, не прачытаныя у Беларусі. І, як бы, мне прыходзіцца сутыкацца рэгулярна, не толькі на ўзроўні спасылак, але нават, ну, найбольш тых ідэй, якія там выказаны. І вось я зусім не выпадкова пачаў сённяшнюю нашу сустрэчу пра Рэнесанс, бо я пераканаўся, наколькі контрапунктам, наколькі важным, наколькі жывым з'яўляецца сама тэма Рэнесансу. І я не буду, может быть, вам все эти позиции пералічваць, але скажу, что, ну, напрыклад, один, значит, мы, может быть, будем збірацца, умоўна кажучы, раз на месяц. Кожнаму будзе дадзена, все атрымаюць заданне пазнаёміцца з гэтым базавым тэкстам, які мы збіраемся далей абмеркаваць. Ну, я вам, напрыклад, магу сказаць, што адна з такіх кніжак Фрэнсіс Йейтс, Джордано Бруно і генетычная традыцыя. Такая па-свойму вельмі злая кніжка. Такі нямецкі гурток у Лондане, які сёння дзейнічаюць, эмігранты з нацысцкай Нямеччыны, якія своечасова паспелі збегчы. І вот гэта как бы кніжка паказвае, наколькі ўсе гэтыя рэнесансныя рухі вельмі цесна былі павязаны з герметычнымі традыцыямі у Еўропе. Ну, Стывен Грынблат, «Рэнесанс для вытокаў сучаснасці». Я хачу сказаць, што вот эта праблема Рэнесанса, відаць, што ў нашым гэтым сезоне гэтага году будзе адна з найважнейшых. Вось. Але ці застанецца гэта семінар сам у сабе? Ну, я вот так вот разважаў, што ён можа даць па-за прафесійнай камунікацыі іншым удзельнікам Лятучага універсітэту. Ну, у мяне ёсць ідэі, ёсць напрацоўкі, скажем, магчыма, нам варта пазнаёміцца бліжэй з класічнымі тэкстамі па мікрагісторыі. Ну, я вот это распавядаў, Карла Гінзбург, «Сыр і чарвякі». Ну, вот наш свет — это сыр, а вот человек вот это продирается под его в таких дырках. Этого млынара 20 гадоў расследовала інквізіцыя, і там вельмі важная тэма, якую сфармуляваў аўтар. Гэта народная культура тыя рэлігійныя уяўленні 16 стагоддзя сфармавала, альбо это уплыў уже кніжнасці. Ну і сама ідэя мікрагісторыі, што ў адным факце, ну, з'яве, не факце, конечно, з'яве лакальнай, ці з'яве вельмі абмежаванай па часе, выяўляецца глобальная тэндэнцыя. Вот, як бы, вот эта мікрагісторыя. Я мяркую, мы маем у беларускай гістарыяграфіі толькі одну сур'ёзную працу. Не артыкул, а вот калі казаць пра кніжкі, гэта Вячаслава Насевіча праца па вёсцы ягоных продках. І вот якраз магчыма, было б класна, каб Насевіч змог выступіць з больш шырокай лекцыяй, менавіта пра свой метад і пра сваю кніжку. Ну, гэта, відаць, вот этот самы шырокі ўзровень, так? Калі это асобныя лекцыі. Не мікра гэтай курсы, так? Далей. Але апроч гэтага вузкага семінара, што мы можам даць шырэйшай супольнасці? Пакуль я гэта умоўна назваў лабараторыяй, і, ведаеце, ёсць спроба перайсці ад аповедаў, ад дыскусій над асобнымі сюжэтамі, які, может быть, і хвалююць людзей, які прыходзяць там, з розных раёнаў Менска на нашу школу. Але спрабаваць ўсё ж такі даць ім навыкі, уменне працаваць не толькі з кніжкамі, але і з крыніцамі. І вось у рамках гэтай лабараторыі мяркуецца заснаваць курс па беларускай палеаграфіі. Ну, всё не ахопіш, пачнем давайте з кірылічнай палеаграфіі. Пакуль не будем браць лацінскую. І кірылічная палеаграфія, это, конечно, вот, 16-17 стагоддзя. Ну, методыкі вельмі добра адпрацаваны яшчэ, слухайце, з 19 стагоддзя. Калі вы бачыце скарапісны тэкст, як беларускім скарапісам 16 стагоддзя, альбо вы яшчэ жахлі 18, вы можете спужацца, але на самой справе там ёсць цэлы як бы набор крокаў, па якіх можна, калі па іх паслядоўна ісці, можна вучыцца чытаць гэтыя тэксты, уяўляючы, якая літара як могла пісацца. Так вось, вот гэты семінар, ну не семінар, а гэтыя заняткі па палеаграфіі, яны, відаць, што маюць сэнс быць сталымі і ў такім жа рэжыме, як мы зараз працавалі, два разы на месяц. Мы збіраліся, тады все-таки ёсць сэнс не здвоеныя лекцыі, а заняткі дакладней, а все-таки па аднаму у 2 тыдні. Еще, да, так вот палеаграфію, як бы я гатовы взяться выкладаць. Еще один вот такі курс у рамках этой лаборатории, это была б гістарычная храналогія. Было б шыкоўна, каб мы змаглі з Гародні ці з Беластока, я не ведаю, дзе спадарыня Святлана Кульцельветрова знаходзіцца зараз. Як? В Беластоку больш цяпер жыве, так? Ну вот это есть такая лагістычная праблема. Яна недавно якраз выдала кніжку, как назвала, «Романтычны беларускі час». Ну там, ведаеце, сапраўды ёсць набор таких прафесійных штук, візантыйскі час, там, ультрасакавіцкі, вераснёўскі, які калі год пачынаўся. Ну, может быть, это не павінен, дарэчы, быць вельмі вялікі і працяглы курс. Тым больш, што мы спадзяемся, яна прынясе вот все табліцы. Значит, есть куча пераводных табліц, можна працаваць з імі. Так што, может быть, есть, атрымаецца зрабіць вельмі кампактны, але я мяркую, в гэтым сэнсе вельмі карысны, как бы, курс. Ага, а што вот гэтыя курсы могуць даць шырэйшай аўдыторыі? Ну і, напрыклад, я мяркую, што могуць прапанаваць в рамках палеаграфію вельмі такую цікавую тэму для гісторыка пра феномены пісьма. Разумееце, таму што калі з'яўляюцца пісьмовыя дакументы, ну то, в принципе, это пераварочвае прававую структуру і сацыяльную нават структуру грамадства. У нас, скажем, калі взять наше грамадства 14 стагоддзя альбо 16, тут пабачыць каласальную дыстанцыю, і у тым ліку гэта праз з'яўленне прававых дакументаў. Бо раней тэкст быў як бы адзін, толькі сакральны, толькі Біблія, ну і плюс некаторыя найважнейшыя дакументы на пергаменце. А калі з'яўляецца папера 16 стагоддзя з млыноў нашых паперняў, то гэта прымушае ўсіх складаць гэтыя дакументы. І вот у тым ліку таму палеаграфія і гістарычная археалогія з'яўляюцца базавымі для разумення працэсаў Великого княства Литовского 15, 16, 17 стагоддзя. Ну, так вот, напрыклад, одна лекция могла быть широкая такая, для большей широкой публики, про, ну, специализованная, про феномен письма. Ну и Светлана Куль-Сильвестрова таксама, відаць, што могла прапанаваць такую сваю тэму для шырэйшай аўдыторыі. Ведаеце, колькасць прапаноў можна доўжыць, ну, можна, ну, трэба, відаць, быць рэалістамі. Хаця вот вельмі цікавую ідэю прапанаваў Владимир Мацкевич, ну, такая, я бы нават сказал, вельмі функцыянальная. Гэта праблема гістарычнай праблематыкі ў СМІ. Так? Ну, уявіце себе ситуацию, правда, мне кажется, вельмі фантастычнай. Мы маем кучу публікацый, на, напрыклад, Дзяржынскага ці Тараса, умоўна кажучы. Но наколькі яны гатовы публіка абмяркоўваць гэтыя тэксты, іхнія тэксты. Мы маглі б запрасіць, ну, я не ведаю, там, в Советской Беларуси Корбут регулярно публікуецца, там вот в «Звезде» падобная праблематыка з'яўляецца. Ну, то есть гістарычная праблематыка ў СМІ вельмі папулярная. І паспрабаваць даць кампетэнтную разборку гэтых публікацый, я тут думаю, что это было вельмі карысна і для саміх журналістаў, так што гэты семінар мог бы быць разлічаны больш на журналістаў. Ну, шчыра кажучы, я пакуль што тэхнічна до конца яго не уяўляю, таму што, ну, уявіце сабе, калі будзе абвешчаны набор на падобны семінар, ведаючы нашых журналістаў, я думаю, што яны дэманстратыўна не будуць на яго запісваць. А может быть, я памыляюся. Может быть, сітуацыя будзе якраз А як на першы занятак мора прыйдзе, каб даць інфармацыю. А потым, конечно, не будзе. Ну, для не абавязкова журналістам звузім ці пашырым для тых, хто піша на гістарычную праблематыку больш шырокай аўдыторыі, шырэйшай аўдыторыі для СМІ. Мы маем жа кучу цяпер і Не, інтэрнэт-праектаў. Пра журналістаў. Толькі пра журналістаў. А, ну зразумела. Народ і даць інфармацыю, копейку зарабіць. Вось. Застаецца сур'ёзная праблема матывацыі. Матывацыі слухачоў. Ну, я думаю, што вот з гэтым семінарам якраз мне найпрасцей, потому что, Але ну, можна запытаць? Вы так распавядаеце, і я так разумею. Правильно я зразумела, што вось на гэты семінар гэта розная публіка? Не, вот гэты семінар так. Гэты семінар больш такі замкнёны, бо ён разлічаны на прафесійную аўдыторыю. Хто займаецца гісторыяй. Не, ну калі будуць ахвотныя, і яны ну, скажем, яны змогуць выразна артыкуляваць сваю матывацыю. То бок гэта як бы такі працоўны семінар, куды, в прынцыпе, могуць прыходзіць, ну, і вось там. Ну, могуць, калі будуць, як мінімум, прыкладаць, а калі яны яшчэ будуць дзейнічаць, памагаць, это будзе пазітыўна. Ну, ёсць ядро просто. Я нават уже правёў папярэднюю кансультацыю. Я запытаўся у сваіх калег з універсітэта, з акадэміі, ну, больш з універсітэта праявілі цікавасць, бо акадэмічна лічаць, што, ну, Ну, что им еще читать? Яны про это могут свое так почитать. Так что сюды некая сталая команда плануецца, есть ядро. Разумееце, вакол якога вот гэты семінар будзе фармавацца. Что тычыцца вот этих двух курсов, так, я думаю, что это, ну, это пажадана, конечно, для одной и той же аудитории. Безумоўна. То той, хто будзе хадзіць на палеаграфію, яму будуць патрэбны і веды з гістарычных храналогій. Вот на гэтым сезоне. Разумееце, напрыклад, калі, умоўна кажучы, праект будзе развівацца, а далей для падвышэння ўжо ўзроўню на наступны сезон мы прапануем новую спецыяльнасць. То есть это не значит, что вот эта тэма может быть гулять з года ў года. Так? Мы вот для гэтага набору, ну, калі это атрымаецца, конечно. Пытанне, конечно, вот что заполняется гэты сярэдні ўзровень. Хутчэй, я ведаю, што тут можна адабраць курсы, якія былі б карысныя для слухачоў вот гэтых вот курсаў, так? І, может быть, пажадана іх было б наведваць. Такі папярэдні спіс можна нават сказаць, нават недзе быў такі распрацаваны. Іншая рэч, што школа ВКЛ, ну, рэфармаваная, можа сюды вот на гэты другі ўзровень прапанаваць. Ну, тут еще есть пытанне. Ну, вот так вот вельмі такім сціслым аглядзе выглядаюць прапановы па новай структуры школы ВКЛ. Ну, вы самі разумееце, што для ўсіх нас гэта будзе эксперымент. А як вы зараз маеце гэты спіс папярэдні? Якія б курсы вам былі цікавы? Ну, мы адбіралі філасофію гісторыі. Так. Была цікавасць да такого курса. Потым, я, дарэчы, не зусім зразумеў, курс Мар'яны Сакаловай ці адбыўся вот у гэтым сезоне? Адбыўся, ну, я просто там першая частка, я думаю, ну, я быў А, яе ж вялікі было план, а наогул. Ну так, яна Без абяцала. Бясконцы, але, ну, так, адбывалася. Адбывалася, так? Вось я думаю, што ён упісваецца сюды. Ну, мне складана сказаць, бо я не разумею, куды трэба ўпісваць. Ясна. Ну, Па-другое, ну, просто зашла размова пра папярэднія спісы. Ну, мне, дарэчы, як я бачу, я думаю, што быў бы карысны і вот этот курс Бабкова, бо там уже он стартуе з 19 стагоддзя, так? Нават з канца 18, калі ведаеце, пра Снядэцкага тут чытаем зараз. І гэта все, ведаеце што, гэта все на руінах ВКЛ адбываецца. Вот эта праблема трансляцыі і гістарычнай памяці, яна, безумоўна, павязана з гісторыяй думкі 19 стагоддзя. Я думаю, што гэты курс таксама мог быць цікавы. Але, ведаеце што, я не ўпэўнены, што так удасца нагрузіць тыя слухачы, якія будуць рэкрутаваны, всех слухачоў нагрузіць вот всеми гэтымі курсамі, ці здольны яны будуць на все гэта хадзіць. Можа быць, это будут не лайт-версии, а наадварот канцэнтраваныя. Не спрошчаныя, а канцэнтраваныя. Может быть, будут нейкія формы скарочаных курсаў якраз для тых слухачоў, якія захочуць хадзіць вот на гэты блок. Паўтаруся, як мы его папярэдне назвалі, лабараторны. Ну, у развіццю ідэі, конечно, у меня еще были такие фантастычныя думкі. Зноў-такі не ўпэўнены еще, як іх до конца реализовать. Зноў-такі отсылаю да выказанной літаральна вот таму ідэі Владимира Мацкевича. Тады прагучала праблема такой, умоўна кажучы, беларуска-літоўскай гістарычнай камісіі. Ведаеце, афіцыйная яна не існуе, і многія літоўскія гісторыкі не гатовы ісці да супольнага абмеркавання гэтых праблем. У тым ліку некаторыя, напрыклад, як той Ручыц каментарый лічыць, што гэта, ну, у гэтым як бы самой форме няма плёну. Мне здаецца, што на узроўні сумеснай камунікацыі все-таки можна шмат чаго дамагчыся. І, конечно, это не будет называться комиссия, но, может быть, спачатку это мог быть семинар. И еще такие семинары я бачу з украінцамі, з украінскімі гісторыкамі. З палякамі не мае, ну, я пакуль не бачу, тым больш, што быццам бы, кажа, там нейкая нефармальная камісія гісторыкаў існуе пры амбасадзе польскай у Менску. Ну, туды зразумела, што пераважна відаць, што ўваходзяць гісторыкі, ну, гэта градзенскі блок, які адціснуты ад афіцыйных устаноў навуковых і універсітэцкіх у Беларусі. З расіянамі таксама, разумееце, пакуль што мала перспектыў на супрацоўніцтва, хаця я вот толькі што вот вярнуўся якраз з Масквы, літаральна 3 дні таму, правда, я там был по запрашэнню немецкого гістарычнага інстытута ў Маскве. Мы якраз там сустракаліся з расійскімі гісторыкамі. Ну, пакуль што вялікага энтузіазму я ў гэтым кірунку не бачу. А гэты праект беларуска-літоўскі, беларуска-украінскі мог адбыцца пакуль што на ўзроўні нейкага семінара, ці, назовем умоўна, канферэнцыі, якая магла б адбыцца, ну, калі мы знойдзем сябе такой мужнасці, магчымасці, ну, на наступную вясну. На восень навряд ці мы паспеем нешта такое падрыхтаваць. Але хаця б адзін з гэтых праектаў весну мог быць рэалізаваны. Ну, сябры, якія у вас могуць еще быць пытанні? А вот этот блок лаборатории и семинара, они связаны между собой? То есть как-то могут ли люди там, ну да, они должны пройти там какой-то курс, ну, в лаборатории, чтобы попасть в семинар, или это на параллельных людях может быть? Не, это розныя аўдыторыі. Это вельмі розныя аўдыторыі. Там экспертная, там. Так, але калі будуць рэальныя матывацыі, я нават не буду ўжываць слова моцна, просто рэальная матывацыя, рэальная цікавасць, ну як забараняць? Наадварот, як бы можна прапускаць. Безумоўна, міграцыя можа адбывацца. Наўряд ці адваротна будзе міграцыя. Вось. Але сюды цалкам так, цалкам можа адбывацца. Ну, для мяне гэты семінар важны нават для неабходнасці выпрацоўцы такой канвенцыянальнай тэрміналогіі, бо па-свойму беларуская гістарыяграфія дасягнула значных поспехаў на ўзроўні эмпірычным такім, эмпірычнага збору звестак, дадзеных. Ну, там один коллега там по Новогрудскому воеводству написал там колоссальный уже грозбух, но он все еще не может выйти вот на оборону, он скажет, вот, а я там еще один документ не вот там еще не поглядел. Ну, это вот затянется какие год, и это будет тянуться еще долго. Вот он уже там майор, типа полковник уже, когда на милиции, историю права закладает. Вот он все еще не может подойти. То есть фактологично у нас есть вельмі моцныя вынікі. Але что далей? Конечно, нашей гістарыяграфіі патрэбны уже прорыв. Я не думаю, что это будет панацея, але прынамсі, калі мы зможам кампетэнтна абменьвацца ці карыстацца гэтымі тэрмінамі і сэнсамі канцэпцый, я думаю, што гэта палепшыць вот как раз працу ў гэтым кірунку. Вы кажаце, што факталагізм, праца з факталогіяй пастаўлена нармальна, ну і мы дасягнулі. А гэтым, ну, менавіта школу, ну, лабараторыю, я думаю, што гэта якраз праца, ну, навучанне, дыктоўка, праца. Ну, гэта эўрыстыка. Гэта хутчэй эўрыстыка, это праца з рэальнай фактурай, таму што, разумееце, ну, чытаюць людзі там сёння каго? Тараса, Дзержынскага. Ну, мы не абмяркуем зараз. Нет, ну, я А я хочу, как той, кто читает историю у нас, пошли читать крыницы. Но лаборатория не для, скажем так, Не для историков. Не для историков. Так. Наоборот, база этого кола, кто хочет набыть гэтай прафесійнай веды. Як бы просто, чаму Тацяна пытаецца, вы не пазначылі сваю аўдыторыю, як вы яе бачыце? Вось хто наведнікі вось гэтых курсаў, як вы сабе ўяўляеце? Хто б гэта мог быць? І, па-другое, чаму яны павінны прыйсці да вас? Што іх можа матываваць хадзіць на гэтыя курсы? Ну, там, чытаць гэты скорапіс таксама не вельмі спачатку прыемная праца, так? І разбірацца ва ўсіх гэтых храналогіях і гэтак далей. Вось што іх можа матываваць? Ну, а што матывуе людзей, якія прыходзяць на заняткі у летучным універсітэце? А іх мала што можа матываваць. Я Рознае. думаю, проста прыходзіць, каб час прабавіць, што-небудзь. Значыць, ага, окей. Значыць, ёсць нейкі фармат клубнасці. Вот гэта людзі прыходзяць, цікава правесці час в этом вот нашы шэрыя там лістападаўскія, снежаньскія вечары. Не, я Так? спачатку б хацеў нават па-іншаму паставіць пытанне. Вось з якой аўдыторыі вам бы самому было важна ці камфортна працаваць, і якую б вы хацелі заангажаваць вось у гэтую лабараторыю, у гэтую вось частку? Не, ну з гэтым больш-менш, вот з гэтым Не, семінарам з гэтым больш-менш зразумела. Да, потому что Пра это, гэтую частку. ну, это пераважна маладыя гісторыкі, так, да майго веку, ну, ёсць некалькі чалавек майго веку, а ёсць аспіранты, якім гэта было прям цікава. Хто пойдзе сюды, я правёл такі папярэдні зандаж вот на той школе, якую мы вялі мінулы сезон. Як бы я бачу пэўнае ядро. Некалькі чалавек можа з той школы міграваць у новы фармат, якім гэта будзе цікава. Ну і плюс, конечно, трэба неяк па-іншаму тады выбудоўваць інфармацыйную кампанію. Ну, вы зараз бачыце? Да, гэта ёсць пытанне, конечно. Вы зараз бачыце сваю аўдыторыю ці пакуль не? Завершана? Ну, Завершана хаця б неяк Закончана. контурна бачыце, хто б гэта мог быць. Вось да каго вы звяртацца можаце? Проста да людзей, якія хочуць чагосьці там. Ну, глядзіце. Сёння беларускіх гісторыкаў, якія займаюцца раннім мадэрнам, познім сярэднявеччам, вялікія праблемы патрапіць у архіў. Месца няма. Разумееце, той будынак, які пабудавалі, его будавалі по проекту 80-х годов, тогда еще никто не предвидел, что будет так открытый архивный фонд. Месца няма даследчыкаў, і у тым ліку вельмі шмат мест занята тымі, хто прыходзіць, напрыклад, працуе над сваім радаводам, генеалогіяй. Так? Бо цяпер расцэнкі раней архіў выконваў платныя такія паслугі, яны зараз выконвалі, цяпер там, ну, разумееце, 10 мільёнаў, напрыклад, каштуе нармальны радавод распрацаваць. І вельмі хто спрабуе, шмат з людзей спрабуе сам это намацаць, прачытаць гэтыя дакументы, падняць. Гэты дакументы адкрытыя, ім выдаюць, ну, не заўжды арыгіналы, выдаюць на мікраформах копію, там трэба сидеть на кепскіх машинах чытаць. І яны пастаянна сутыкаюцца вот з каласальнымі праблемамі палеаграфічнымі. Вот, адзін сегмент тых, хто мае цікавасць да сваёй фамільнай гісторыі, вот, адзін сегмент яны маглі фармаваць у гэтай школы. Плюс то ядро з мінулай школы, пра якое я вам казаў. Ну, і я, дарэчы, так не выключаю, так, я вёл папярэднія размовы з сваімі калегамі, якія выкладаюць в універсітэтах, што, в прынцыпе, частка студэнтаў таксама, ну, не абавязкова гісторыкі, які вывучалі гэту тэматыку, як бы з іншай дысцыпліны, яны маглі патрапіць у гэту школу. Вось это вот такая, калі казаць пра контурнае бачанне на сённяшні дзень. Ну а адказ, для чаго яму прыходзіць, ну я бачу вось радаводы, калі людзі хочуць ствараць. Ну это одна з катэгорый, не будзем... Я разумею, вось гэта я пачуў адказ. Вось, а гэтым патрэбна, напрыклад, дапамога, каб добра разбірацца ў крыніцах, каб свой радавод ствараць. А вось якія яшчэ могуць быць прагмы, чаму? Ну, краязнаўцы. У нас куча краязнаўцаў. Разумееце, праблема в том, что все вот эти люди, яны кніжкі тут чытаюць, так? Ну, яшчэ яны могуць працаваць з публікаванымі крыніцамі. І то не факт, дарэчы, нават з археаграфічнай публікацыі ім трэба патлумачыць, ну, не ведаю, функцыі ера-ёра, умоўна кажучы. Так, нават такія, калі казаць пра кірылічную палеаграфію. Так, і людзі, якія не ёсць прафесійнымі гісторыкамі, але займаюцца сваімі лакальнымі тэмамі. Такая лабараторыя, такі курс мог быць надзвычай каштоўны для іх. Ну, справядлівае пытанне, як ім гэта давесці, так? Як Гэта пашырыць можна інфармацыю. Адпаведна фармуляваць, як для іх прапанову і даводзіць, што яны з гэтага атрымаюць. Ну, у тым ліку. Якія яшчэ пытанні? Якія задачы мяне ці задачы вас, шаноўныя калегі, па структуры? Ну, мне, шчыра кажучы, дарэчы, пытанне, як гэта адпавядае, ну, тым праблемам і выклікам, пра якія мы казалі, так? З якіх выходзіла ўвогуле ідэя гэтых школ. Так? Бо пытанне было у тым, што мы, ну, калі ўжо казаць пра студэнтаў, так, мы не бачым гэтых траекторый, мы не саўдзельнічаем у, ну, як бы, развіцці, ну, непасрэдна як вось, Гэтых людзей? Ці? Так. Ну, і я тут, бок я вось чую, што гэта, ну, гэта хутчэй як, ну, паслуга, напэўна, у добрым сэнсе, так, гэта вось, ну, некая магчымасць, ну, дагнацца. Ну, дагнацца, ну, ведаю, там, краязнаўцам, гісторыкам, ну, штосьці карыснае там атрымаць. Як гэта звязана ну, з мысленнем, з развіццём чалавека, якое, ну, мы хацелі бачыць. То есть фактычна, вось, ну, можна ўзяць тут і перанесці куды заўгодна. Там, нават проста асобную зрабіць, ну, эту школку, ну, такую школку, па-за Лятучым універсітэтам, гэта нічым не зменіць, ну, я не кажу пра арганізацыйныя там умовы, а проста пра змястоўныя. Гэта ніяк Не, не Таццяна, зменіць. Я не згодны. Вы разумееце, проста чалавек, які не... Да, то есть вы проста разумееце, што вот эти людзі па рэакцыі ў залу, ну, на той школе, якія, скажам, цікавяцца гісторыяй і рэальна цікавяцца гісторыяй, так? І ім прапануюць да асэнсавання базавыя рэчы па тому же феномену пісьма, і для іх гэта проста рэвалюцыя у іх разуменні гісторыі. Так? Так што развіццё асобы у рамках вот гэтых прагматычна аформленых курсаў, безумоўна, адбываецца. Ну, на мой погляд. Вось як Я я нават вже краязнаўца, напрыклад, атрымліваецца, што Алег ім прапануе зноў-такі браць не ўжо напісаныя там тэксты прафесійных гісторыкаў, а спрабаваць самому працаваць з гістарычным матэрыялам. І гэта фактычна падвышае іх узровень, ну, і фактычна і мысленне гістарычнаму таксама. Таму што адна справа — гэта адаптацыя і рэцэпцыя чужых думак, іншая спроба сфармуляваць свае думкі на вось гістарычны конт, напрыклад. І гэта там тады зусім іншы ўзровень, што называецца, Ну, навучання. а ў гэтым блоке развіццё асобы, мне здаецца, відавочна, не? Я хутчэй, ну, Лабараторны курс, блок, да? У нас же было там идея воспроизводства студентов, ну, то есть преобразование студентов, воспроизводство каких-то новых мыслящих Субъектов. Да, субъектов, там, учеников, которые, ну, будут соразмерны в какой-то далекой перспективе, ну, вам как ну, мастеру. Олег, Да. Роберт спросит. Ну, не Ну, и то, что спрашивает Таня, я же тоже был на сессии, вот такой вопрос, типа, а как это соотносится с тем, что мы там, ну, так, заложили как принцип? И тут не видно выхлопа этого человеческого. Правильно? Ну, да. Олег, Ну, есть своя да, темпоральность, я разумееце. произношу, я только коротко. Разумееце, ну, так, а мы з якога пункту гледжання? Агульнакультурнага, агульнагуманітарнага, ці ў дадзеным выпадку, слухайце, напала, вот, гістарычнага, гістарычную адукацыю ў гэтым моманце? Вось, Алег, гэта як бы ваша, ну, ваша справа вызначыць, гэта з гістарычным, там, тэматычным ці агульным. Но, вось, ну, у прынцыпе, вось прапанова там, ну, фактычна двух лабараторый. Глядзіце, мы маглі б іх пабудаваць, ну, вось мы маглі б, напрыклад, у наступным годзе рабіць так, як рабілі ў гэтым годзе. Ніякіх праблемаў будаваць туды вось гэтыя два, ну, дзве лабараторыі не было. То бок, туды хадзілі людзі, магчыма, нават, ну, бу, это, блізкія, ну, амаль тая самая група, яны б хадзілі, як бы, гэта не задае, ну, нейкай цэласнасці працы з гэтымі людзьмі. Ну, там, з нейкім вынікам. Не, ну архітэктура зусім іншая. Не так, да. Тады я Мало того, что, апроч того, что вот гэты блок для тых, хто абірае школу ВКЛ, ёсць абавязковым, так? Мы называем пэўныя курсы вот этого другого ўзроўня, спецкурсы, на якія яны таксама, ну, я не ведаю, як абавязаны ці пажаданы, каб яны наведвалі. Тут еще, конечно, Вельмі серьезная моцна праблема аргументавана. з матывацыяй трэба еще прапрацоўваць, так? Все ж таки, видать, нам придется придумать некие формальные заканчения вот этих курсов. А вы прадумалі дальше формулу? Вот я разважаю, еще я еще не Гэта скончил. для кожнай школы можа быць абсалютна рознае фармальнае заканчэнне. І гэта залежыць ад сэнсу, то, што вы хочаце атрымаць на выхадзе. На выходе я уже сформировал, значит, моя как бы мета-идея, такую бачу, что люди, якія цікавяцца гісторыяй, то есть это аўдыторыя, якую не трэба пераконваць у цікавасці да гісторыі іхняй, так? Яны самі, у них ёсць такая внутренняя мотивация. Але мы прапануем у рамках вот гэтай школы ім даць магчымасць быць, ну, может быть, это гучна скажем, но праводзіць уласныя крытычныя мікрадаследаванні. То есть яны рабіць высновы не толькі па прачытаных цікавых думках у даступных сёння кніжках. Олег, Так, три, ну, магчыма, я памыляюсь, напэўна, памыляюсь. Але у меня такое адчуванне, што няма цэласнасці. Вот з дыскурсу, ну, трошкі Таццяна пра штось такое казала, з вялізнага дыскурса, гістарычнага дыскурса, вот тры фрагменты, вот адчувальна, што тры фрагменты маглі быць іншыя тры. Нет, Это самое, трох один- не могло бы быть. Ну, Вось не, па-першаму. Пачакайце, я в целом кажу, да? А вот ці чогось не хапае, мне цэласнасці не хапае, да? Курс, вот скажем, его сфармаваць назву, ну, напэўна, можна что-нибудь придумать. Але прынамсі так, як вы представили, вот, ён имел, в принципе, ёсць, ну, тры фрагмента з дыскурсу гістарычнай веды, а нема вот цэласных школ, як лабараторый. Ну, чогось мне не хапае, магчыма, памыляюсь, магчыма, памыляюсь. Ну а адкуль гэты веды, адкуль яны ўзнікнуць, разумееце? І, Олег, я маю на увазі, що масштаб. магчыма, чогось не хапае. Ремесло, а адкуль это ремесло ўзнікне? Хорошо. Разумееце? Чогось Вы не хапае чакаеце ад іх чисто прорыва, эратычнай а дайце ім части. падрыхтавацца. Области. Какая проблема? Хорошо. Вот шкада, што але Барков тут наперадзе павінен быў, а не хапае агульнай канцэптуальнай часткі нейкай уводзін ці закрыцця. Ну, есть, ну, вот давайте я научу вас Не-не, читать. не так. Да? Ведаеце, Это я самое. расцэньваю Ну, такое уводзіны, вот то, что у нас адбылося ў гэтым сезоне. А, вот так? Так я расцэньваю, шчыра Ну, кажучы. набирать Что, в вы принципе, хочете проект, пишет. и он, конечно, не на год. Так? Яно ж можа і да відэа звяртаць людзей. Ну, магчыма. Да, разумееце, то, что вот адбылося ў мінулым годзе, у гэтым Ну, годзе, так, кажу, 14-15, гэта фактычна былі ўводзіны. Так, мы бралі вельмі такія жывыя дыскусійныя тэмы, ну і па некаторых я просто пераварочваў на 180 градусаў. Альбо на 360, потом мы навярталіся назад. Так? Вот гэта, уласна кажучы, былі ўводзіны. Можна працаваць у такім рэжыме надалей. Ну, я уже вот на пачатку дэклараваў, што ёсць жаданне ці бачанне неабходнасці паспрабаваць адысці ад уласна чыста асветніцкай парадыгмы. Вот у гэтым Ну, плане. это зразумела. Так? Ну, вы ставите, конечно, мне такую тяжкую ситуацию, кут загоняете. Не, В я этом не сенсе, хочу что их загонять. я так... Не, нормально, потому что, видите, Разобраться и это будет помочь. вельмі не сціпла, з другого боку, вельмі неправда. Казаць, что я абсолютно как бы упэўнены ў гэтай структуры, и то, что я упэўнены ў аўдыторыі, якая будет до этого готова. Так? Хоць некаторыя такія папярэднія зандажы я ўжо вот рабіў. Так? І все роўна, калі надалей яны хочуць развівацца ў гэтым кірунку, вот гэтыя прагматычныя этапы ім прыйдзецца прайсці, по-любому. Таня, а ты бачыш хоць ну, пэўны крок там ці пару крокаў у тым накірунку, як мы это абмяркоўваем на праектнай школе, на праектнай сесіі? Мне падаецца, што крок ёсць. Я таксама. І наяўнасць вот этого семинару там, Ну так. СМГ это что такое? Ну, семинар, Методология истории. История. Ну да, ну вот это самое. Потому что ну, немагчыма ж на тым матэрыяле, на тых рэсурсах, якія ёсць, адразу пабудаваць. Это соседи приехали. Ну, в сэнсе, Новые герои приехали. давайте У меня, может, скончым. Апошняе тады пытанне. Вось, ну, тое, што Таня казала Вадалажская, да, што асноўная праблема, якія гэтыя школы вырашалі, гэта прапісанасць вось гэтай траекторыі. Яна аддавалася не... А? Павінны вырашаць, да? То есть у гэтым семінары, у гэтым годзе плануецца, што гэта будзе не уласны выбар там слухача, студэнта, а ён будзе прапанаваны. В смысле, калі он подписывается, то он подписан на целый блок. Ну, Такая блок, логіка, да? траекторыю, там, не ведаю, што. Вось у вас вось ёсць там нейкая там паслядоўнасць, там гэты будзе першы, Ну ясно, да. там гэты Да, будзе- есть, конечно, да. Я думаю, что вот с гэтым семинаром, Ольга, ну, с кастрычніка пачынаецца, вот как ты Ну, гэты семінар, ён як бы асобна там для такіх высокамотываваных людзей, І там, пачніце, тады вузкапрафесійных, пачніце. да, то там як бы мне падаецца, што няма праблем. А вось у гэтае, што зялёным. Вось, Зелёный, ясно. Я думаю, ну, конечно, трэба пачаць з палеаграфіі. То есть палеаграфія, добра. Да. А Не, ну потым? палеаграфія это ўвогуле, это, можно так сцісла называць, гэта і тэорыя пісьма, і як тэксты складаліся, і пратакол. Это не толькі начертание літараў. Разумееце? А это курс на колькі заняткаў? Прыблізна. У гістарычных факультэтах как бы ёсць мінімальны Не, і- тут. А, не, ну это, конечно, ну минимум 10. Это и, то есть, ну, я не ведаю, 8, Это можно есть, паспрабаваць мінімальны і 8. пажаданы аб'ём. Да. Минимальный 8. Минимальный 8, так? Бо, разумееце, гэта будзе і тэорыя, але буду, это і практычны заняткі. То есть я буду рабіць копіі з дакументамі, мы будзем спрабаваць сидзець. І самае галоўнае, што ныне скончым тым, што яны будуць все могуць чытаць, але могуць зразумець, як падысці да дакументаў. Ну, які аптымальны аб'ём? Аптымальны я бы лічыў бы 10, ну, 12 то уже, знаете, вот так разгоняться не мае сэнсу, таму што будзе все-таки і гістарычная храналогія. Но, ведаеце, у меня был пазітыўны прыклад. Гады 3 таму мяне запрашалі. Добра, а вось гэтае што? Вось гэтае, колькі іх тут і якія Да, гэта? ну вот гэта трэба яшчэ. А? Я уже не казала. Не, ну гэта ты, Юр, Пакуль гэта это ты курсы, якія ёсць, трэба просто зразумець, ці даваць цалкам, ці падумаць, размаўляць пра нейкую такую выжымку, такую ядро гэтых курсаў, прапаноў для гэтых слухачоў, зважаючы на тое, што ну, яны таксама будуць мець абмежаванне ў часе. Олег, просто новацыя гэтага сезона будучага можа быць менавіта ў тым, што менавіта праз там тваё рашэнне там метадолагаў ці там наше рашэнне наогул будзе прымацца ты ці іншыя курсы, ці будуць яны наогул. То бок, калі іх не замаўляюць школы, то іх ужо існаванне, ну, праблемнае, як найменей. То бок гэта павінна быць альбо такая прагма, як там Вячеслав спрабаваў казаць, гэта павінен быць нейкі такі курс, у якім павінен быць зацікаўлены там універсітэт цалкам, там, весь, нейкі такі вось вялікай матывацыі. Альбо ён павінен быць матываваны школай. Калі ён не будзе матываваны ні так, ні так, то курса не будзе проста. Ну і тут яшчэ пытанне, што тыя курсы, якія у нас уже былі, яны існуюць у архіве. І, ну, таксама трэба, ну, думаць пра Ну тое, вот да, між іншым, што так. штосьці можна ну, як бы, выкарыстоўваць і шукаць якраз можа, ну, штосьці іншае, што патрэбна. Тады трэба будзе прадумаць, окей, тады можна даваць заданне пазнаёміцца з тым архівам, трэба шукаць форму потым сумеснае абмеркаванне гэтага матэрыялу. Может быть, вот так вот. Потому что Это если может быть всё- у вас семинар по абмеркаванню. Да, там по курсу некому лекции. Может быть, такое может быть, так? Ну, видите, у меня так настолько прописана еще структура пока нема. Потому что я не з усімі гэтымі матэрыяламі азнаёмлены. Пакуль што натуральна. Ёсць яшчэ пытаннішкі? А у мяне такое пытанне да ўсіх. А мы вось зараз, калі гэта слухаем, мы гэта слухаем прэзентацыі школ для, што называецца, азнаямлення са станам справаў у распрацоўцы, ці мы ўжо выходзім на нейкі прыняцце рашэнняў у тым сэнсе, што нам ці кажам так, ну, як бы, умоўна кажучы, супольнасць дае дабро на падобнага роду ініцыятывы, альбо там не дае, напрыклад, дабро. То бок мы прымаем рашэнне альбо чыста інфарматыўна даведваемся. Мне падаецца, што мы яшчэ не гатовыя для прыняцця рашэнняў, прынамсі таму, што, ну, як бы, і ў стане распрацоўкі саміх школаў мы так знаходзімся, і, ну, як бы, у колькасці людзей, якія прымаюць удзел у абмеркаванні і так далей. Я думаю, што, ну, паколькі я нагадываю, што мы вырашылі, што Не, ну, проста можа быць папярэдняе так, прыняцце рашэння, а ёсць канчатковае. Пакуль у нас ёсць не так шмат замоваў, ну, я ўжо сказала, 3,5, так, і як бы это тры, это ў такім стане, а палова яшчэ ўвогуле не зразумела. Ну, в прынцыпе, я думаю, што, ну, недзе там да верасня можна яшчэ, напэўна, штосьці прапаноўваць. Ну, вось я думаю, што мы недзе можам у верасні, ну, прызначыць уже такое, як бы, абмеркаванне, ну, больш глыбокае, Прымаць рашэнне. і, так, каб прымаць рашэнне. Але тут яшчэ пытанне, што мне падаецца, нам самім яшчэ трэба засвоіцца ўвогуле з новай схемай, з нейкім разуменнем, што як да чаго, і, ну, прызвычаецца да гэтага. Я нагадаю, мы дамовіліся, што мы фактычна навучальны год, ну, менавіта навучальны год, пачнем з 16-го. То бок у нас, ну, вось мы ў верасні тады, ну, ў верасні у нас яшчэ будзе на прыняцце 16 якога? Год. З году. А, 16 года, сорі. Са студзеня. Я ўжо так. Год са студзеня, так. А дагэтуль, ну, нам проста яшчэ шмат працы для таго, каб Ну, увогуле так, вядома. зрабіць гэтыя школы і сабраць яшчэ з іх штосьці, бо гэта яшчэ, ну, там, ну, шмат Так, рамак, да якія кастрычніка не паспяваем ніяк. Не, мы ніяк больш за тое, у нас кастрычніка проста ніякіх на гэта сродкаў няма. Таму, Можа быць яшчэ нейкая школа. О, можа быць, но я вось скажу, што гэта, ну, фактычна атрымліваецца, што гэта трэба вось, ну, даволі шмат абмяркоўваць Я, может і быть, не знаю, просто, как сказать, что я не хочу, не везение, а вот некий статус особых курсов там будет в честь только Будзе, школы. так. Вось, ну, на жаль, у нас праблема якраз у тым, што, нягледзячы на мае прызывы на тое, што у нас новы фармат, але, ну, так, як бы не ўсе вырашалі, што гэта будуць Я не курсы знаю, там, придумал бы асобныя. концепцию, там, например, школа конструктивной лингвистики. И там, Ну, вось я можа тады, калі гэта самае, яшчэ, ну, фактычна за 5 хвілін паспрабую яшчэ раз вельмі хутка, ну, Ідэю. агульную схему і ідэю, так, А расказаць. з гэтым все уже скончылі? Ну, калі мы Відаць, нікога больш пытанняў тут няма. Ну, Добра, дзякую. вось, яшчэ раз, ідэя была ў тым, што каб як бы, выдзеліць в межах лятучага, так, як ён існуе. І, ну, шмат фарматаў застаецца так, як існуе, і шмат, як бы, пазітыўна. Там адкрытая прастора, па якой людзі соваюцца па сваёй траекторыі, яна як бы добра, з аднаго боку. З другого боку, фактычна мы не маем магчымасці ўбачыць гэты самы рух. Ну, вось, хтосьці кудысьці ходзіць, што ён набывае, дзе ён набывае. У нас, ну, як бы, у нас няма вось гэтай, Што ну, робіцца са звязкі, Снежанай што Лукашэнкай? робіцца са Снежанай Лукашэнкай, так. А пры гэтым, ну, як бы, наша агульная ідэя, гэта не проста, ну, як бы, прастора, вось, ну, такая проста адкрытая прастора, а ўсё ж, ну, некая прасоўванне да мыслення. Так? І вось, ну, і як бы, і мы падумалі, што трэба было б яшчэ дадаткова, ну, як бы, вось, паспрабаваць зрабіць такія фарматы, у якіх мы набіраем невялікую колькасць людзей. Ну, адмыслова да, ну, там, аднаго Невялікая ці група там. Невялікая група набіраецца у, ну, як бы, індывідуальную ці групавую школу, якая, гэта школа мае, ну, не, сваю практыку нейкую, інтэлектуальную практыку, можа, не толькі інтэлектуальную, так, палітычную практыку і гэтак далей, і якая, вось, ну, як бы, гэтая група, ну, выкладчыкаў, так, майстраў, яна апекуецца тым, як яны рухаюцца. Яна ім, ну, не то, што выбудоўвае індывідуальна кожнаму там, куды яму хадзіць, але яна як бы апекуецца іх развіццём, і яна зацікаўлена ў тым, чым сканчаецца гэта развіццё. Зразумела, там, калі, ну, там набіраецца 10 чалавек, ну, як бы, атрымліваецца, пры гэтым, ну, як бы, вынік, ён можа быць абсалютна розны. Там. Камусьці трэба папоўніць сваю там супольнасць, ну, як метадолагам, напрыклад, так? Ну, камусьці там, не ведаю, хтосьці робіць, там, задумаў вялікую працу, ну, і яму патрэбны там падзельнікі, і яму трэба вось, ну, як бы, і гэтак далей. Гэта могуць быць розныя рэчы, але наша задача, па-першае, вось гэта апекавацца, ну, не ўсімі, а, ну, як бы, адборным. Вось раней у нас не было ніякага адбора, тут на некаторую частку адбор будзе, так? Ну, вось, прынамсі. Апекавацца, другое, як бы, ну, мець патрэбу ў гэтых людзях. Ну, тых, кім ты апекуешся, мець патрэбу, мець сваю, ну, сваю ідэю да іх, не проста там распавядаць, што ім цікава, а сваю ідэю. І штосьці яшчэ забыла сказаць. Вось. І, як бы, і тады канструкцыя ўсяго лятучага універсітэта, яна выглядае, ну, як бы, Можно было и на вековой схеме показать. Что? Можно и на вековой схеме показать, в принципе. Яна выглядае як, ну, некалькі такіх, так само. Ну, то бок, мы пра, знешне, можа, гэта, ну, для знешняга назіральніка выглядае, ну, амаль падобным, як зараз у нас, так? Але логіка развагаў, як гэта фармуецца, яна сыходзіць з таго, што ў нас, як бы, ёсць некалькі гэтых школаў, майстэрняў, там, ну, вось гэтых апекаваных групак, так? І яны, ну, там, канкрэтна, одна, другая, там, ну, мы казалі, што менш за две нельга, больш за чатыры, напэўна, мы не вытрымаем. Ну, просто, ну, не ведаю, тут зноў жа трэба. І туды ну, набіраюцца і абіраюцца па розных крытэрыях, хто які, то самі людзі, ну, там. І для ім прапануецца праграма. Вось ужо не так, як это, хадзі бери, што хочаш, да, а праграма працы і выніка гэтай працы. Ну, нейкая. І яны, вось для гэтых людзей ёсць, ну, нейкія, вось там, ну, не ведаю, спецкурсы, лабараторыі, ну, вось так, як у Олега гэта названа, так? Некалькі семінар гэта можа быць, менавіта для іх. Толькі для Особые виды працы. Ну, такія, там, не, кансультацыі індывідуальныя, можа быць, там, ну, як бы, всё, што патрэба па змесце гэтай самой школы. Вот і ёсць у кожнай. Ёсць яшчэ шэраг, ну, як бы, агульных курсаў. Агульных, ну, вось мы казалі, это кшталту таго, што зараз у нас ёсць, ну, тыя курсы, якія ёсць. Але як іх абіраць, як іх складаць? Вось, і, ну, тут Павел уже пра гэта казаў. Фактычна, ну, як бы, змысленне пра гэту групу можна сказаць пра то, што не трэба, ну, нешта асобна-асобнае, а штосьці, што можа быць, ну, больш шырокае, і туды, ну, як бы, ну, не ведаю, там, тая ж гісторыя філасофіі. Там, ну, мы ведаем зараз тыя курсы, якія ў нас ёсць, гэта можа быць нешта іншае, ну, там, дадатковае, прадуманае з пункту гледжання вось гэтых, але больш шырокае, ну, у сэнсе, тое, што можа быць датычна да розных. І тут, ну, напрыклад, там, штук там, 8, максимум 10 агульных курсаў, куды патрапляюць і гэтыя людзі, і, в прынцыпе, могуць хадзіць вось так, як мы зараз набіраем. Ну, то бок, гэта адкрыты набор, але для гэтых, гэта іх праграма, а для астатніх як хочацца. Ну, і тады, як бы, ось я тут, ось, калі это красненькая школа, это синенькая школа, то вось гэта выглядае, ну, прыкладам так. Вось это тры курсы, ну, абавязковыя, так, а гэта вось так. Ну, і, ну, то бок, вось гэтыя курсы, яны фармуюцца з гэтага запыту, ну, і плюс яшчэ вось мы абмяркоўвалі, напрыклад, магчыма, нейкія такія агульныя курсы, якія, ну, як бы, хутчэй візія Курс па універсітэта. ідэалогіі беларускага Да, государства. курс па ідэалогіі беларускага государства. Вот. Яшчэ у нас ёсць тое, што ў архіве ёсць, і што можна выкарыстоўваць. Архіў, дыстанц, усе запісы. І это таксама, ну, как бы, можа укладацца ў праграму. Вы пра гэта можаце думаць. І яшчэ, ну, вось ёсць гэтая форма, ну, Олег, я ўсё не ведала, куды іх закінуць. Вось гэты семінар кшталту метадалагічнага, які хутчэй не навучальны, а працоўны. Даследчы семінар. То бок, напрыклад, куды можна ўцягнуць? Ну, вось у нашым выпадку гэта метадалагічны семінар. Так? Ён працуе незалежна ад таго, ёсць гэта школа, няма гэтай школы. Гэта наша праца, але, напрыклад, для нас тыя людзі, якія будуць у гэтай школе, яны як бы маюць шанс туды патрапіць. Ну, гэта нейкі працоўны. То есть гэта яшчэ можа быць нейкі працоўны ўзровень, там, працоўныя семінары. Вось. І яшчэ мы казалі пра тое, што мы пакідаем, ну, вось такі фармат адкрытых лекцый, ну, можа, трохі яго змяняем, менавіта адкрытых лекцый, ну, публічных. І, ў прынцыпе, нейкія замовы на публічныя лекцыі таксама могуць, ну, мець сэнс у межах гэтай школы. Ну, это там не абавязкова, але это магчыма. То бок, як бы праграма, ну, структурна, не па змесце, не па сэнсе, а вось структурна, яна, прыкладна, ну, павінна складацца вось з нейкіх спецыяльных рэчаў самага рознага, агульных, нейкіх, магчыма, засваення архіўных матэрыялаў, магчыма, там, вось, ну, з семінарамі, ну, з нейкай дадатковай працай, і яшчэ там, ну, нейкі адкрыты прастор. Вось, як неяк так. Но праблема хутчэй не тое, як тут размеркаваць, а чым будзе задавацца сэнс гэтай школы. Ну і зразумела, што як бы гэта такая, як бы, той, хто яе аб'яўляе, ён бярэ на сябе адказнасць апекавацца, вось, ну, вось, калі зараз у нас, ну, ты прыходзіш, там, чытаеш свой курс, ну, і пашоў. Ну, як бы, то зараз гэта, як, это твоя школа, твоя ці, ну, ці кола. Таму, хутчэй за ўсё, гэта, ну, я не ведаю, там, у Олега, пакуль ён там толькі з семестру вырашыў падзяліць адказнасць, не то, не зразумела, ці падзяліць адказнасць, ці это самае. Ну, напэўна, каб з такой узяцца, ну, лепш, калі гэта група таварышаў. Ну, вось гэта ідэя, ну, як бы, нагрузкі на выкладчыцкі состав у тым сэнсе, што яны апякуюцца студэнтамі, не ўсімі, але тымі, каго яны абіраюць самі. Ну так, гэта твой факультэт, толькі маленькі. У меня больше аналогия, например, с магистерской программой. Ну, аналогии можно разные проводить. Ну, тут еще залежыць ад зместа самой школы, я думаю, што это просто абсолютно розныя могуць быць рэчы, ну, бо там камусьці нейкая навуковая праца, там одна ідэя. Ну, і фактычна, вось тое, што нам ужо было важна, ну, як бы агульнае там, для універсітэта, гэта яшчэ і пошук праз вось гэтыя школы і праз гэтую працу розны. Пошук вось гэтага зместу адукацыі і, ну, нейкай тэхналогіі адукацыі універсітэцкай. Яны, зразумела, будуць розныя, не гледзячы на агульную схему, ну, як бы, вось гэта пабудова будзе розная. І, ну, вельмі важна яшчэ вось, ну, пра гэта. То бок не толькі пра змест сваёй школы, але і пра выбудову. Ну, што, тое, як мы збіраемся працаваць. Бо пакуль гэтай выбудовы, ну, цьмяна. Всё, давайте на перапынак. О. Мы репліку. Конечно. Штосьці выглядае трошкі слова такія, здаецца, да? Мы таксама зараз з этого года пачынаем рэформу, да? А вот я вельмі востра адчуваю гэта пытанне, актыўна слухаю. І мне, вот у нас, скажем, мое отделение философской литературы, да, оно трошкі больш радыкальна рэфармуецца, ну, я прапаную, да? І калегі, отделение найноўшай гісторыі і журналістыкі, яна зараз яшчэ і паліталогіі называецца, яны мне закидывают, что я ломаю систему, целостность, пирамиду, да? А у вас так много розных, я не знаю, может добра, может трымаецца, я просто ну, хочу пожадаць, я ж люблю летучий, больше осторожно и важного для разнастайности. Это хорошо на теории. Когда начинается практика, выехал с разных форм, форматов, школ, майстроўняў, лабораторий, и тых типов адукацыі, и тых. Ну, прынамсі, меня насторожило. Может, я, ну, памыляюся, і я давно. Ну, не, ну, да, абсолютно слушна кажа, што гэта, ну, і адкрытая прастора, і спроба ўжо замкнутых, што, напэўна, добра, да? А, напэўна. Але это замкнутыя розныя. Ну, можа, это мне просто не звыкло, можа, якраз ваши вариант хороший, а не наш, да? Вот, ну, просто так. Реплика сябра. Ничего больше. Все, давайте разойдемся на 10.